запяешь. Трава моя травушка, зеленый лужок, а и зеленый лужок, я ж по тебе, травушка, не нахожуся. Прывітанне, сябры. Іван Іванович ніяк не находится по травушцы, а мы з вами пачынаем кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». Ну і Іван Кірчук. Сярджук Марков. Гэта мы. І сёння, Іван Іванович, пра што? Ну вось травы, дикорослыя расліны, якія нашы продкі выкарыстоўвалі ад жыцця да смерці. Маленькае дзіця нарадзілася, купаем у травах, трэба ведаць якія. Вяселле прыходзіць, зноў выкарыстоўваем, пахаванне і зноў. Купальні зноў пайшлі шукаць. Ну, па святах зразумела, што будзем размаўляць. Ну, а з травамі будзем разбірацца далей. Што будзем рыхтаваць сёння? Што будзем? Будзем мы гатаваць сёння бульбу з селядцом па-літоўску. Па-літоўску вось у нас ёсць два селядцы. Табе і мне. Так, якія я ўжо загадзя вымачыў у малацэ. Ёсць бульба, якая ўжо адвараная зноў-такі загадзя. Парачку яек, цыбуля, тут масла і паніровачныя сухарыкі. Будзе, карацей, запеканка. Для перадачы «Еш, пакуль не запяеш» мы ўсё набываем у краме «Віцебскія прадукты». Бо тут прадстаўлены ўсе вытворчыя прадпрыемствы Віцебскай вобласці. Шукайце на паліцах гандлёвую марку «Віцебскі экапрадукт» і атрымлівайце асалоду ад нашых мясцовых натуральных прадуктаў. Дарэчы, гандлёвая надбаўка на гэтую марку у віцебскіх прадуктаў усяго 5%. Будзе запеканка, і пачну з таго, што хуценька пасяку цыбуліну, закіну на патэльню, а потым ужо будзем далей разбірацца. Добра. Вось у мяне такая не дзікарослая расліна. Але смачная. Лекавая таксама. Так. Ведаеш, што мне было цікава даведацца, што зараз менавіта таксама нейкія эпідэміі там ходзяць, што ў старадаўнія часы выкарыстоўвалі ядловец, мяту і іншыя расліны, каб абкурыць хворага чалавека. Можа, сёння нам таксама трэба ядловец было прынесці ў студыю? На ўсю краіну. Так. Ну і першыя такія траўнікі, ведаеш, недзе 1540 год, уже у якіх была інфармацыя, што нашыя продкі выкарыстоўвалі. Ну, трэба вспомніць, што з Карына ён меў адукацыю медыцынскую, потым Кірыл Тураўскі таксама. Ну і нашы бабулькі. Тут уже я магу сказаць, што бабуля моя не вельмі збірала травы, але разбіралася. А матуля, яна была вельмі вядомая траўніца ў горадзе Лідзе і ведала нават тыя травы, якія маглі лекаваць ад бесплодыя. Ёй прыносілі 3 дзетак на рынок маленькіх і казалі: «Галіна Тимофеевна, гэта ад вашай траўкі. Паглядзі, якія мы багатыя. І на фальклор, і на расліны». Дзетак ужо праводзілі? Так, які паказвалі так, што гэта менавіта з траўкі. Але яна не проста збірала, і сёння даволі шмат інфармацыі, як размаўляць з раслінамі, таму што яны таксама жывыя. І трэба папрасіць прабачэння, таму што мы... Вы распавядайце, я пакуль там падрыхтую. Трэба прасіць прабачэння ў кожнай расліны, ў кожнай кветачкі, якую ты зрываеш, таму што менавіта ты скончыш жыццё гэтай расліне. А потым таксама будзеш для ней... Ну гэта тое, што мы заўжды кажам, што трэба прабачэнне. Прабачэнне. Выбачай, я сарву. І кожную мех пакуль набярэш, не прабачаешся. Ну, можна взяць адну мадлітву, калі ведаеш, або нейкія замоўныя словы, мы пра іх ужо таксама распавядалі. І, будзем казаць, тады ёсць гэты кантакт, тады кветка дапамагае табе, яна ведае, што ты ўжо сябра ў яе. Зрывай мяне. Зрывай мяне. Ну, я пайду закіну цыбулю. Оп. Все, зашкварчэла. Оп. Ну і будзем зараз адразу возьмем форму і будзем тады бульбу наразаць. Ты нарызай, я ўжо трошкі распавяду, што у сваім жыцці нашы продкі не толькі выкарыстоўвалі травы ў натуральным відзе, а і рабілі з іх атвары розныя, мазі маглі быць, вось абкурвалі, як я кажу, на некую хваробу. І вядомых, вось толькі уявіце сабе, 300 вядомых, якія
выкарыстоўвалі. Ну, а використовували, по сутності, напевно, ніякої рослини же нема, у якої не може просто не бути корисних Ну, ад речовин. розних хваробы лічылася, была розная. Будем потым іх успамінаць. Я трошки буду падглядаць у свой лекавы Талмудик. талмудик, зборнік, таму што не ёсць я лекар, хоць з мамай даволі шмат збіралі. І калі моя прафесура даведалася, што я хожу па зёлках, па травах, кажа, ты зрабі гербарый тых зёлак, якая матуля збірае. Я кажу, паспею. Так я Так і не паспеў запісаць гэта ўсё. Але я добра памятаю, што, напрыклад, калі ідзем, і матуля нават пры дарозе кажа, гэта доннік, ён ад гэта, а гэта там дзікая нейкая яшчэ трава. Я думаю, што яна можа лячыць? Конечно ж, лечыць. Лечыць, і яна ведала вось гэтыя хваробы, якія даволі часта, дарэчы, ведаеш, што прасілі? Ад алкаголю. Каб не п'янець? І каб не пілі. А каб не п'янець. Ну і тут дапамагае чабор, гэта вядомая такая расліна. І яшчэ капыцень, такая зялёненькая трава. Капыцень яна не ведаю такую, такая, чабор як вядома. капыцік. Яна трошки ядавітая, таму много не падсыпайце мужикам і дзецям, калі там. Не, ну так увогуле, ну уже так, вы не подсыпайте. Толькі А яна з узаемнага пагаднення. А яна ніякага паху не мае, капыцень. Я паспрабаваў. Але чабор мае. Ну, чабор мае, так. Ты будзеш рабіць гарбату. Здароў, які мае. Ну, і мята. Таму, бачыш, калі просто ўспамінаць, што ў хаце было, заўсёды бабуля мела нейкую зёлку, якая ў баначцы стаяла. Не было ніякіх лекаў медыцынскіх у хаце доўгі час. То ўжо потым яны з'явіліся. Адна таблетка, мы яе ад галавы і ад жывата прымалі. Успамінаць дзяцінства. Адразу до чаго. Так, сябры, трэба разабраць селядзец. Селядзец свежы. Ну, не злавіў я, канешне, яго ў дзвіне. Іван Іванович все боится, памятаеце, як мы там нейкі раз сказали про селядзец і малако, але вымачаны ён на малаце. Трэба баяцца малака і агурочка. Гэта, малако і агурэц, тады будзе трындзец. Тады бомба. Ну, зараз разбіраем яго так. І ўжо Іван Іванович можа пайграць, я ўжо гляжу, што ёсць беда. Я еще вспомнил, что матуля распавядала мне, что вот гэтыя лекавыя зёлкі павінны збіраць толькі такія ўжо жанчыны ва ўзросце. Маладым нельга? Ну, зараз я скажу, что это про маладых, можа. А мужчыны? Про мужчин пакуль не ведаю, про матулю. Але сам збіраў таксама. Меў цэлыя 3-літровыя банкі сухіх такіх зёлак на гарбату, розна. Але давай я ўжо скончу гэту тэму, што чаму менавіта такія ўжо дарослыя жанчыны ўзросту збіралі? Таму што лічылася, што яны ўжо набліжаны да іншасвету, да пераходу ў іншы. Таму што, ну, не кажу пра сколькі гадоў, але ўжо сустрэнуцца з продкамі. Таму ў іх была вось гэта моц і сіла. А ўжо маленькія дзеці, ёсць такая інфармацыя, яны збіралі лекавыя сродкі, каб дапамагаць ад жаночых хвароб жанчынам. Так. Ну, па мужчынах, ведаеш, калі я быў нават на розных кірмашах і рынках, ну, зараз даволі шмат музыкаў, якія прадаюць скрыпень. Самі збіраюць. Ну, Іван-чай, калі раптам так, не ведаю. Кіпрэя, яны Іван-чай. збіраюць і могуць на кірмашах гэта. А вось уже каб сапраўды ад розных хвароб, калі там зараз, што там у мяне, іх колькі? Гляньце свой 300 нататнічак можа лекавы. нема, але глядзі. Светаяннік ад 40 хвароб, дзевясіл таксама, страўнік, лёгкія, крываўнік, ліпа, крапіва. Таксама Ну, з шмат крапівы мы ўжо вітамінаў. нешта гатавалі. Мы якраз. салацік, відаць, рабілі. Ну. Шчабор уже быў, так, рамонак, это антысептык, бачыш, багульнік. І вось багульнік, дарэчы, бабуля вельмі трошкі дабаўляла ў гарбату. Але, здаецца, Але ж так ён само, вельмі пахучы. ну, пахучы трошкі трэба дабаўляць. Ну, это было такое. І далей ідуць, глядзі, усе плады, чаромхі, кара дуба,
Сушаные чарницы, адеры, ты казав, что можем. Дикий хмель, адран, Можем каштан, суставы. Можно сказать, что Вот, живокос, суставы, аер для волосов, и так далее, и так далее. И ведаешь, еще самое цікавое, на мой погляд, то, что такими зёлками поили так само и свойскую живёлу, там уже так само ж могла хвореть. Ну, так. Посыпали солью, и все, и давали живёле. Або, коли птушкам, то поливали молоком кислым, и так само солью, и птушки. Ну, і птушки так само лікувалися. Тому, бачите, у аптеку ходити не треба було. Коли була хвороба, треба було тільки ведати, що у тебе... И не треба, а нема куди было ходить. І може і не було куди. Тому що основне, то, що ми з тобою вспоминали, по дорозі їхали, це коли з'явилася інформація, там, 11 століття. Так? І, ну, які там аптеки могли в 11 столітті. Але у монастирах вже були лікарі, які менавіта збирали трави. Мы ж два осилим. Ну так. Що ви тут? Зараз я поиграю, как более месяца было. Кабулі місце було. Треба було вчора не наїдатися. Разбираем и не забывайте доставать костки, каб яны потім вам не трапилися випадково. Так. А калі у меня з'явіўся гэты цукровы дыябет, ну, ад продкаў прыйшоў, ну, пастукаўся. Подарили. Пастукаўся. На табе. Дык ведаеш, што было мне цікава, што амаль усё, што датычыць ягад, чарніцы, бруснікі, хто там яшчэ, можа ліст быць нават. Усе ягады, якія ёсць, салодкія, то іх лісця бярэш, сушыш і робіш гарбату, і ўсё. І паніжае цукар. Ой. Не трэба купляць дарагія лекарства. Запомнили? Мы зараз аптекам прыбытак будем знижать. Не, яны ведаюць таксама, што рабіць, таму што ў аптеках таксама можна Ну, так, знайсці нейкія зёлкі. Все, яшчэ адзін селядзец, і зараз будзем выкладаць, засыпаць, заліваць. І ўсё будзе запякацца. І ўсё будзе запякацца. Ну, вы ж хочаце заўжды, каб было не смажанае, каб было запячонае, карыснае, каб там... Прыязджайце да нас на перадачу іншыя людзі, і ён будзе вам рыхтаваць тое, што вы закажаце. Так, колькі кажам, дасылайце рэцэпты, Каб не не было. бойцеся. Нешта ж прыгатуем. Мы ўжо пазбіралі, там ужо людзі столькі даслалі, што можа і кніжка будзе, не ведаю. Людзі з кніжак выпісвалі просто. Не, а людзі, Ну. я думаю, што свае рэцэпты. Не, сапраўды, вось, ну, тое, што вот з'яўляецца заўжды на экране e-mail і хэштег, і куды пісаць. А дасылайце рэцэпты, запытвайцеся, як у нас справы, ўсё у нас добра. Ну, Іван Іванович, а каранку? Уздзейнічаем на ежу, што гукамі. Но уже тое, што ў нас слова, спачатку было слова, і слова было ў Бога, але слова таксама было з гукам нейкім. Вось зараз мы ўсё, што Зараз мы ўжо датычыць... наразаем Так. і будзем закидваць усё зверху нашай бульбы. Так. Селядзец поплыў. А ці можа быць другая рыба? Можа. Чырвоная, напрыклад. І лёгка. Ну, удзівення не знайшов просто. Не знайшоў. Не. Ну, да рэчы, зараз якраз паспрабуем, як заўжды кажуць, што селядзец смажаны, там пахне, які такі. Людзі з кватэр высяляюцца. Але ж з малаком. Ну, з малаком, А але малако ўсё што, роўна. прыбірае гэты пах? Ну так, ну але ж я вось адчуваю, што не поўнасцю. Зараз будзем Зараз даведаемся. Усё правяраем Мы на праверым, сабе. а вы потым уже рабіце. Да. Калі будзе у нас А мы вам дэгустацыя. шчыра напрыканцы скажам, як яно сапраўды, ці ёсць там гэты пах, ці няма. Самі не ведаем, што атрымаецца.
Любовная песня. И зашла на селядец. Зайшла на селядзец. Так. Я вось з гэтых дзікарослых ведаю, што падарожнік, ён жа трыпутнік. Так. Ну, самае з дзяцінства, напэўна, што. Ад усяго. Пабіўся, забалела, парэзаўся, ўсё, адразу трыпутнік, все, і ўсё ў цябе класна. Ну, нават дети до бабуль не ходили, бо кожны ведал. Так. Так, зараз, глядзіце, ёсць крыху масла. Накидываем вось так зверху. Зверху трэба ж яшчэ будзе пасаліць нам, напэўна, як заўжды. Перчик. Ну, А зелянинка ці трэба? а давайте потым, калі ўжо будзе свежачок. На готовая. Ну. Вось. Крыху масла. Каб не погасла. Можна ж потым і смятанку, як вы О. любіце. Ну. Зараз страчу притомність. Асабістым. Так, ну што, папярчыць? А я дапамагу. Ну, давайте, пасаліць. Як же ж, селядзец ды не салёны, это ж нейкая недарэчнасць атрымліваецца. Так. І зараз пад чароўныя гукі нам трэба ўзбіць пару яечак. Шаман. І вось так заўжды, нешта нашаманіць, закидываешь на плиту, а потом смачно. Ну, смачно чаму? Тому що, по-перше, ти майстер своєї справи, це вже я тут нікого не підманюю, тому що нічого не застається, повірте, після Ну, не кожної застається, так. передачі. Все наші колеги, які... Стукаються в окна люди, йдуть на пробу. Наші колеги, хто не трапляє на здимки, яны Ён зайздросцяць. майстар, а по-другому мы даволі шмат гадоў сябруем разам, таму калі мы сустракаемся, мы не просто рыхтуем нешта, мы жартуем, успамінаем розныя выпадкі, якія былі. Так, і што? І па сутнасці ўсё, нам застаецца толькі яшчэ прысыпаць усё гэта сухарыкамі паніровачнымі. Каб яно не прыгарэла? Ну, каб яно просто было прыгожа. Ось. Мы потым... І трэба ісці за бярозавым сокам, таму што, відаць, час... За бярозавік? Час уже сышоў. Як сышоў? Бярозавіка сышоў То уже. ён стаіць, у катках А, стаіць. ну там ужо квас. Чэрпаць трэба. Квас. Бярозавы з мякаццю. Так, ну все, готово. Ну и что, ну и отправляем На колькі? литерально хвилин на 15-20 на 200 градусов. Ну можно, не, можно поменьше, на 180, на 15-20 хвилин в духовку, а мы поколь А почекаем. печка рагоча, селядзец хоча. Ну что, Иван Иванович, достаем? Да, У торжественно. нас еще тут одинокий огурочек есть. Давайте я его худенько так жахну, как нам было веселей. О, покатились. О. Это чаровная дудка. Так, Машина без палива. вам огурочки. Мне огурочки я отсюда возьму. Чему бы не. Так. Так. Ну и будем доставать. Хоп. Оп. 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 Опа. Сябры, мы тут забыліся з Іваном Івановичем паказаць вам, як мы паклалі цыбулю, якую забыліся крыху на патэльні, але яна ўжо тут зверху. І мы будзем даставаць, як заўжды, палову вам, палову мне. Так. Да. Так, ну што? Але зараз маленькі мне, зусім маленькі. Зусім давай. маленькі, вось так. Так. Паспелі ўжо паснедаць, да? 2 разы. Так. 2 разы ўжо. Шпаркі, Іван Іванович. Так. Сам будзе гарачая, відаць. Ну, а як же ж? Не хопіць. Ну, давайте так уже для картиночки. Я, конечно, не доставал гэтыя, Косці. но, але ўсё роўна. Іх няма ўжо. Ну, а раптам. Аккуратненько будем. Так. Ну, я себе так.
Оп. Пам'ятайте, ешь, пакуль не зап'єш. Ось я заспівав і одразу бачите, Все, все що є. подрихтувалося. Все есть. Одразу все есть. Сметанки Трошки. зверху, Зверху, збоку, зверху. як ожидається. Зверху. Ось так. Так, Ось так, шлеп, шлеп, шлеп. все. Нормуль? Так. Все. Собі. Собі. І виделець завсюди забуваєш. Треба мені Я не забываю. змінську привезти Не свой. забываю. Ага. Приступаємо. Хвилюєтеся, Іван Іванович, ні? Ні. Чи ви впевнені, що все буде добре? Давай, родименький селядець. Ну? А ти ж думаєш, що немає такого паху у селедця? Нема? Одно, що і бульба зі сметаною так само смачно. Селядець таке. Такий вже п'ятшотний тримався, да? Так. Все брицут, не бойтеся, готуйте, бачили, все просто, абсолютно кожний гэта може зробити. На сьогодні з вами розвітуємося. Смачно їсти, усього доброго, пакуль. Пакуль.